Вітаю вас, паважаныя чытачы кніжкі Любові Сівуравай «Робіць Янка выцінанку». Мяне завуць Наталя Сухая, я мастачка. Рабіла ілюстрацыі для гэтай кніжкі ў тэхніцы выцінанкі. А сёння я навучу вас выразаць выцінанкі, лекалы якіх вы знойдзеце ў канцы кніжкі. Вы можаце выкарыстаць як самі старонкі, так і зрабіць з іх вось такую ксеракопію. Вам спатрэбіцца аркуш з кніжкі альбо ксеракапіраваны, а таксама нажнічкі маленькія і вялікія. Яны павінны быць зручнымі і вострымі. Зараз мы з вами будзем выразаць парных птушачак. Бачыце, вось так у нас павінна атрымацца. У кнізе на аркушу у вас яны будуць каляровыя, а на ксеракопіі чорна-белыя. Першае, што нам трэба зрабіць, гэта скласці аркуш па пункцірнай рысе. Робім гэта на паверхні стола. Спачатку акуратненька прымяраемся, каб роўненька патрапіць у рысу, а потым пальчыкамі адціскаем згін, каб ён быў якасны. Можна зрабіць яшчэ адціснуць нажнічкамі. Цяпер нам трэба выканаць вось гэты знешні контур, выразаць. Для гэтага мы возьмем большыя нажнічкі, таму што імі больш зручна выразаць і рабіць даўгія парэзы. Зробім вось так. Бачыце, птушачку мы вынялі. Застаўся яе контур. Цяпер пераходзім на меншыя нажнічкі. Тут у нас ёсць дзюбачка. Мы яе акуратненька вось такім чынам, пакідаючы вось тут тоненькі прамежак, каб птушачкі нашы дзюбачкамі сутыкаліся, адступаем і робім такі надрэз, пакідаючы вось тут таксама паперкі, каб яны сутыкаліся. Што нам застаецца? Нам застаюцца пёркі і вочка. Пёркі выразаюцца наступным чынам. Две рысы з адной кропкі. Нажніцы спачатку робяць справа дугу, а потым злева дугу. Тое самае, з адной і той жа кропачкі правая дуга і левая дуга. Бачыце, дзірчыкі вывальваюцца, кавалачкі паперы. Калі раптам у вас так атрымалася, што вы не дарэзалі да канца, не выдзірайце рукамі, каб не парваць сваю выцінанку. Проста вярніце нажнічкі зноў туды, дзе яны стаялі, і зрабіце надрэз. Пастарайцеся. Раз, каб яно само вывалілася. І такім жа чынам апрацоўваем крылцы. Застаецца вочка. Што ж нам рабіць з вочкам? Мы робім дзірачку вось тут, каля вочка, вось тут. І потым малюем знешні контур, векі, паварочваем, абмалёўваем нажнічкамі зрэнку. Бачыце, можна не вынімаць цалкам, а па кавалачках адрызаць. Па кавалачках. І такім чынам у нас атрымаецца дзірачка. Застаўся маленькі трохкутнічак. Я прапаную зайсці туды наступным чынам. Мы робім надрэз, але не да канца, каб вочка не вывалілася. А потым нажнічкамі прамалёўваем вось гэты трохкутнічак. Зрэнку. Так. І так. Не хвалюйцеся, калі раптам у вас вываліцца нешта з выцінанкі. Заўсёды можна ўсё паправіць, наклеіваючы яго на выцінанчыку нашу на нейкую паверхню. Ну што, разгортваем. Сябруюць нашы птушачкі. Вы можете заўважыць, што у мяне не ўсюды атрымалася патрапіць в контур, да? Дзесьці я малявала нажніцамі інакш. Але на правы бок, калі мы пераварочваем, все выглядае ідэальна.